Похваленый Иисус Христос. Вітаю всіх вас, поважані брати і сестри, у Христі. У ефірі телепередача «Радость Євангелія». І з вами я, ксьондз Дмитрий Малець, вікарій парафії Узвіження Святого Крижа у Ліді. Сьогодні переживаємо разом з вами 5-ту неділю Великого посту і послухаємо текст Євангелія, призначений на гэты дзень з Євангелія паводле Яна. У той час сёстры паслалі сказаць Езусу: «Пане, той, каго ты любіш, хворы». Пачуўшы гэта, Езус сказаў: «Гэтая хвароба не вядзе да смерці, але да славы Божай, каб Сын чалавечы праславіўся праз яе». Езус жа любіў Марту, яе сястру і Лазара. Пачуўшы, што той хварэе, заставаўся 2 дні на тым месцы, дзе знаходзіўся. Пасля гэтага сказаў вучням: «Пойдзем зноў у Юдэю». Прыйшоўшы, Езус даведваўся, што Лазар ужо 4 дні ў магіле. Калі Марта пачула, што ідзе Езус, яна выйшла яму насустрач, а Марыя сядзела дома. Тады Марта сказала Езусу: «Пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой. Але і цяпер ведаю, што аб чым бы ты не папрасіў Бога, Бог дасць табе». Езус сказаў ёй: «Воскрэсне брат твой». Марта сказала яму: «Я ведаю, што воскрэсне па часу васкрасення ў апошні дзень». Езус сказаў ёй: «Я ў васкрасенні і жыццё. Хто верыць у мяне, калі нават і памрэ, будзе жыць. А кожны, хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Ці верыш у гэта?» Яна адказала яму: «Так, Пане, я веру, што ты Месія, Сын Божы, які павінен быў прыйсці ў свет». Езус глыбока ўзрушыўся і ўсхваляваўся, ды сказаў: «Дзе вы паклалі яго?» Адказалі яму: «Пане, ідзі паглядзі». Езус заплакаў. Юдэі ж казалі: «Глядзі, як ён любіў яго». А некаторыя з іх сказалі: «Ці не мог ён, які адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр?» Езус жа ізноў глыбока ўзрушаны ідзе да магілы. Была ж гэта пячора, і камень ляжаў на ёй. Кажа Езус: «Адсуньце камень». Сястра памерлага Марта кажа яму: «Пане, ужо смярдзіць, бо 4-й дзень, як памёр». Езус кажа ёй: «Ці не казаў я табе, што калі ты будзеш верыць, убачыш славу Божую?» Тады адсунулі камень, а Езус узняў вочы і сказаў: «Ойча, дзякую табе, што ты пачуў мяне. Я ведаў, што ты заўсёды чуеш мяне». Але сказаў дзеля натоўпу, які стаіць вакол, каб паверылі, што ты паслаў мяне. І сказаўшы гэта, крыкнуў моцным голасам: «Лазар, выйдзі вонкі!» І выйшаў памерлы з нагамі і рукамі, абвязанымі палатном, а твар ягоны быў абвязаны хусткаю. Езус кажа ім: «Развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць». Тады многія з юдэяў, якія прыйшлі да Марыі, бачылі, што ўчыніў Езус, паверылі ў яго. Гэта слова Пана. Гэта датычыць не толькі матэрыяльных дабротаў. Нашае жаданне мець ахоплівала значна большую сферу дабротаў. Мець добрых бацькоў, сяброў, добрую жонку, мужа, паслухмяных дзяцей. Аднак свет, які для нас адкрывае Езус, мае крыху іншыя прынцыпы. Я жыву, каб не толькі набываючы мець шчасце для сябе, але жыву яшчэ і для таго, каб іншых рабіць шчаслівымі. Я існую для кагосьці. І зрабіць кагосьці шчаслівым я магу па меры свайго сэрца. Чым больш любові ў маім сэрцы, тым больш я магу жыць для іншых. Вось гэтаму прынцыпу нас вучыць Езус.
Паважаныя браты і сёстры, жыццё сапраўднага хрысціяніна грунтуецца на тым, каб своечасова пераключыцца ад уласнага імкнення набываць і мець на імкненне любіць і быць для іншых. А гэты жыццёвы прынцып вельмі цесна звязаны з цярпеннем і ахвярнасцю. Быць для кагосьці азначае заўсёды ахвяраваць свой час. Перажываючы страту бацькі, маё сэрца крывавіць. Калі памірае дзіця, страшна пакутуем, бо з ім памірае частка мяне. Страта таго, што ёсць маім, заўсёды нясе з сабою цярпенне і пакуты. А чым большая вартасць гэтай страты, тым больш пакутае маё сэрца. У найбольш балючых падзеях нашага жыцця мы асабліва адчуваем страту, якая моцна нас кранае. Часта сэрца бунтуецца, становіцца бяссільным, здаецца, што цяжкія падзеі выбіваюць з-пад ног зямлю. Жыццё ўжо не мае былой вартасці, і тады мы адчуваем, што шчасце нас не пакінула. Здараецца так, што падобную страту мы ўспрымаем як пакаранне Бога. Толькі гэта не зусім так. Калі мы здолеем паглядзець на боль і цярпенне вачыма веры, то ў самы драматычны момант нашага жыцця мы заўсёды заўважым не столькі страту, колькі перамяненне. І менавіта пра такое перамяненне распавядае сённяшняе Евангелие. Сёстры памерлага Лазара адчуваюць вялікі боль. Марта, выйшаўшы насустрач Езусу, з горычу звяртаецца да яго: «Пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой». Чуем вельмі эмацыйныя словы, але яны не выражаюць роспач ці безнадзейнасць. Наадварот, Марта верыць, што Езус здольны перамяніць іх жыццёвую сітуацыю. Можа, не ведае яшчэ, як ён гэта зробіць, але верыць, што Езус з'яўляецца не толькі тым, хто жадае добра, але таксама тым, хто можа даць гэтае добро. «Ведаю, — кажа Марта, — што аб чым бы ты не папрасіў Бога, Бог дасць табе. А каб развеяць усялякі сумнеў, які перашкаджае сапраўднай надзеі, Езус кажа: «Я ў воскресенні і жыццё. Хто верыць у мяне, калі нават і памрэ, будзе жыць». І гэтыя словы Езуса усяляюць збалелыя сэрцы сясцёр надзею і ўмацоўваюць іх веру. Такім чынам, цуд воскресення Лазара становіцца знакам асаблівай Божай прысутнасці і дзейнасці Бога. Дзеля таго, каб людзі паверылі ў Езуса, якога паслаў Айцец. «Ойча, дзякую табе, што ты пачуў мяне. Я ведаў, што ты заўсёды чуеш мяне». Але сказаў дзеля натоўпу, які стаіць вакол, каб паверылі, што ты паслаў мяне. Дарагія браты і сёстры, набліжаючыся да таемніцы Хрыстовага крыжа, асабліва ў перыяд Вялікага посту, варта адкрыць наймудрэйшы спосаб перамены зямнога жыцця ў вечнае. Сутнасць гэтай перамены ў тым, каб мы змаглі ўбачыць, што ў нашым жыцці насамрэч істотнае, а што не. Калі мы выразна пабудуем для сябе іерархію каштоўнасцяў, то запаведь любові Бога і бліжняга будзе для нас не толькі тэорыяй, а практыкай усяго нашага жыцця. Бо і ў нашым жыцці настае гадзіна ахвяры, цярпення ці хваробы нашага блізкага чалавека, а можа нават і нас саміх. Калі мы зведаем сваё ўласнае цярпенне, настае такая гадзіна, калі нашае шчасце і радасць пачнуць нас пакідаць. Варта тады прыгадаць словы Езуса, які заахвочвае да веры, якая дае магчымасць убачыць хвалу Божую,
нават перад абліччам цярпенняў і выпрабаванняў. Умілаваныя, Вялікі пост – гэта час, калі мы асаблівым чынам можам задумацца над таямніцай цярпення і смерці. Езус не раскрывае нам да канца гэтую таямніцу, але ўвайшоўшы ў яе сам, запэўнівае нас, што цярпенне і нават смерць маюць свой сэнс. Таму кожнае наша цярпенне, злучана ў веры з цярпеннем Божага Сына, заўсёды прыносіць плён. Калі Бога чалавек цярпеў і памёр, то ён не рабіў гэта бессэнсоўна. Тыя шматлікія пакуты і крыж, які ён вырашыў узяць на сябе, узяць на нас, не былі дарэмнымі. Пасля крыжовай смерці Езус зазяў хвалою воскрослага, а зараз заахвочвае кожнага з адвагаю перамагчы боязь, у пакоры сэрца прымаць увесь цяжар клопатаў і жыццёвага досведу. Калі ж такая гадзіна ў нашым жыцці яшчэ не надышла, то будзем адважнымі, каб стаць побач з тымі, хто сёння перажывае балючую гадзіну ў сваім жыцці. У такія хвіліны менавіта наша прысутнасць прыносіць палёгку чалавеку, які пакутуе і перамяняе не толькі яго сэрца, але і нашае. Пры гэтым нашыя зямныя памкненні змяняюцца на вечныя і непрамінальныя. На заканчэнне варта сёння паўтарыць думку святога айца Францішка, калі мы навучымся бачыць усё ў святле Духа Святога, то зразумеем, што ўсё з'яўляецца ласкай. Амен.